Усіх вітаю. Гэта відэо за месяц сакавік. І я выбачаюсь, калі будзе нейкі шум чутны, бо у меня зараз трошечка прыадчынена на мікра-мікра в акно, бо вельмі ж душно у мяне в пакоі, просто немагчыма як уласні па шчырасці. Таму выбачаюсь, калі будуць нейкія чутныя гукі. Так, і давайте пачнем. І пачну я ось гэтавы рэч, ось гэты. Бо у мінулы раз я забыла показаць, што паспела сплесці пас новый. Ён такі у меня зелёны-жоўты колер, але на камеру он такі зелёны, больш такі у сіні адценні дае. Таму не знаю, як паказаць, але на самой справе ён зелёны, як трава. Бачыце, тут узор вельмі просты. Это просто полоса желтая, полоса зеленая. Так, где моя палочка? Полоса желтая, полоса зеленая. И как бы по факту это можно было сплести за 2 дні, але я трошки прокрастинировала, тому зробила його за дні 3-4 дні, не вспомню докладно. Довжиня його пасока моего 190 сантиметров, а плюс кисточками все 2 метра. Ну, кисточка так само, самые такие банальные, просто в узелочек завязала, да и все. Да и вот достатково, потому что он такой вузкий. И что если выдумлять, выкручивать там вельми широкая не треба. Так, и теперь переходим до того, что я буду вышивать. По-перше, ось моє свидарення. І хочу принаймні скончить крижики вишивати, тому що ось ця частка, ну, я думаю, за 2 дні, от, цілком 2 дні, а не там по несколько годин, то можна скончити. І, звісно, коли хопить часу, то я ще хотіла зробити бекстич. Так, бо ось тут струнов не хапає, пальці так само хотіла трошечки виділити, бо трошки не зрозуміла. Ну і твари є, бо я бачу усни, а ті вока, де брові, то я не бачу. Сама хотіла б це виділити. Ну і максимум попришиваю бісера там-сям. Подкрашивать світло, не знаю, только где докладно бисер уже пришивать. Максимум все ж таки у волосах є, у фризурі. Вот тут там некие клеточки, якби, мастак з задумом. І не знаю, чи треба на ліхтарик або на камеру, коли глядіть, то ось этот червоний, ну, він якби це світиться справді. З ліхтарика, як справді, це там горить некая свечка, чи я ще що. А вживую, коли глядиш, то такого эффекта нет. На камеру мне аж мат больше подобается это. Так, ну это первое, что я хотела зробить бы. Ну и другое, это видовочно моя кашуля. Зараз я раскладу ее. Хвилиночку. Кашуля, рукав, ладнее. Хотела просто скончить рукав. Вот, ужасно, просто скончить вышивку рукава. Уж починають шивати всі частки, мої викрики, не викрики, а деталі, то, ну, не знаю, чи хопить часу, сил, мотивації, чи ще чого-небудь. Але принаймні просто взяти і скончити вишивку ось эту. Было б уже вельми цудовно, я була просто щаслива, що полову вишивки мені зроблено, справді. Ой. Там еще шмат працы, конечно, после этого. Другую полову вышивать, как минимум. Але хоть бы это скончить. Так, и еще хочу показать, что до меня дошел вот такой часопис Бурда. Он немецкое видание, тому не малейшего разумения, что тут написано. Але я спочатку подумала, что год видания 2017, бачу, тут написано так. Але потім порозглядала трошечки і побачила, що не, год видання 6 червня 80-го года. І там не потлумачила, чому така викладка вже нещасна. І чому такі здимки. Бачно, що зроблені бицем у 90-х, а не зроблені у 80-х тільки що. Часопис Бурда я ніколи в руках не тримала по щирості.
И тому трошки здивлена, что он такие, ну, объемный. Сколько тут сторонок? Я не знаю. Сторонок. О, 100. Ну, если под 100 сторонок, какие рецепты там есть, хоть. Не знаю, салат робить, що робить. А, гаспачо. Гаспачо так написано. Добре. Я купила хоч, тому що побачила на зимках. Справді, рецепти є, слухайте. Окей. Купила, тому що побачила тут здимки вишивки прикошові. Це можна показувати? Тому що тут такі 18+. Ось це здимки я побачила. Так. Ось такі файні. Так розумію, стилізація сучасна, ніяких традиційних німецьких усе ж таки строїв. Але я купила, тому що мені сподобаються фартуки тут. Пригожі. Ось це. Конечно, тут такие выразы, я не думаю, что это широкий лад. Ну, файные, прям такие колеровые фартушки. Они без вышивки, але просто тканинка сама по себе пригожая. Не знаю, тут еще так само я бачила, як это называется, выкройки. Не знаю только докладно до яких моделей, тому зараз погляджу і вам скажу, коли знайду. Так, я зараз хочу показати вам самі викройки, як працювати, умовно кажучи, з гэтым часописом. Але на самой справе гэта будет уже другая моя спроба записать, переписать докладнее эту частку видео, бо минулый раз, когда я записала рассказ мой, где про самі викройки, то чомусь камера вельми тряслася, і я вимушена була видалити ту частку відео. Це по-перше. А по-другое, ну, поведно уже как бы вечер, там трошечки ракурс інший, і я плюс ще включила лямпу свою, тому бачите, что я с этой устроения лямпы на вокладце, я как бы уже поспела наклеить на часопис этой. Ну, я не думаю, что это будет так уж можно перешкоджать. Так, по-перше, у гэтым часописе есть выкройки на усе як бы модели, что тут есть. И тут модели не только для тканин, да, видно, а есть так само модели, ось, например, такие короночки. Тут есть схема, ну, есть схема, до речі, для ось этих короночек, ось для этих, не знаю, гипс, это чи что. Короче, можно такой штучки зробить. Ось на брусик есть тут гладью, он вышивается, так само дається схема ось этой розы, так, ружем. Так, вот некая цудовная история по-немецку. Так, на крыжик роза так само есть. Новенькая непристойная женщинка. Так, тут здесь был еще шведер, этими так само, ось, да, ось это не шведер, копты, это сподобался, так само есть на их схема. Так, короче, як працювати? По-перше, тут на кожній модельці є номер. Ось 166, 165 наш, да, і далі. Тобто кожне підписане. Тут є книжечка, у якої якраз таки і ось, бачно, модель 111, 118, тобто шукаємо модель 166, да, нашу. Ага, з цим. 166, ось ця модель. Ось тут, да. Все есть. И плюс еще вышивка для рукавов на ту кашульку. Ну, и, відповідно, тут все написано. Я тут уже трошки посидела, я довідалась, что вот это, не знаю, грёнт, хіба что читается. Это зеленый у них, а вот этот рот, это червоный. Так, и тут далее есть такие еще паперки. Вот написано модели 166D. Тут можно будет шукать вот струна А, B, C, D. Ось D. Тут на інворотному боку есть струна D. Так. И тут просто шукаем. Тобто ось эта выкройка, номер 65, это есть кашуля. 67, 68 и 66 это уже сама сукенка, та частка. Так, показать. Ось эта частка сукенки нашей. Ну, відповідно, просто тут вибираємо, знаходимо ось це 65-й номер, далі тут розгорнуть, да?
просто обводим его такую полупрозрыстую папірку. Забыла, як называется докладнее. Такая специальная кравецкая папера есть. Обводим, а потом просто переносим это на тканину. И тут есть тлумачэнне. Тут ну, якраз Google перакладчик это перагнала, але випадку тканіна, што бавоўна выкарыстоўваецца, колькі выкарыстоўвалась на кашулі, кольку на верх сукенкі і так далее. Тут таксама напісана, колькі трэба частак выразы таго ўсяго. І далей напісана, вот як это ўсё сшыць. Так, блюз, вот это кашулька, вот это клеит, это наша сукенка. А вот это... Не буду гандліцца чытаць немецкую. Я вельмі выбачаюсь. І тут таксама вось еще пачатку ёсць нейкі тлумачэнні, штосьці сшываць. Там по тэксту напісана, калі што трэба пераглядзець на гэтай старонкі, як нешта сшыць. І тут ёсць, вось, што я хацела паказаць, тут ёсць нумары і памеры. То бок усе тут памеры даюцца на немак, адпаведна, таму што сам па сабе часопіс гэта нямецкі і адпаведна выкарыстоўваюцца нямецкія памеры, нямецкія жанчыны. Так, і просто мы пераводзім тут асобна все замерамі і праводзім, калі штось трэба зменшыць і збольшыць. Я задаволена, што тут ёсць мадэлей, ну, ёсць выкрыўкі на ўсе мадэлі, бо думала, тут нейкія абраныя. А поняла, что нет. Бо я так поглядела, тут, видимо, такие... Ну, я бы не сказала, что такие уже старые модели. Может, это трошки старым выглядало, но вот это студентка, кажется, ну, зараз можно такое носить. Такое. Не скажешь, что на дренер в бось. Мне, например, сподобалась вот эта спадница. Сама. Там выкройка не вельми складанная. Тут просто вот эту нижнюю частку вырезаешь. И вот это особенно. И просто это сшиваешь. То бок. Смоделировать под свою фигуру так само не складно. Вот тут так само вот просто спадница. Так само, думаю, могу знайти что-нибудь. Коли руки дойдут, то буду с ним працевать. Или коли руки дойдут, я не могу сказать по шчырасці. Потому что у пэўны момент я зразумела, что каб это все шить, треба иметь кравецкую машинку. Как бы. Никого у меня нема. Тому откладем это куда-нибудь долгую шафу, чи еще куда. Или я буду памятать. Я буду памятать про його. Ну что, гэтую частку відео я вырашыла запісаць вот з такім сваім цудоўным тварам, бо мне асабліва няма што вам паказаць, бо на гэтым тыдні я была занята чытаннем кніжкі, таму, ведаеце, не магу раздзяліцца на два і чытаць і вышываць адначасова ўсё ж такі. Это не праслухоўванне аўдыокніг, бо мая ўвага таксама там патрэбна. Таму вышыўку са сваёй спадарыняй уначы з месяцам я пакажу ў канцы відэо. Так? Раблю такі сакрэт, хаця магчыма, паставлю ее здымак з ёй на вокладках этого відэо, таму я не ведаю, навошта такія таямніцы. Так, і моя кашуля цяпер. Тут няма асабліва чаго вам паказаць, бо я ўсяго лишь скончыла рукав, скончыла вышываць ніжнюю частку, то бок скончыла тую паловую робу, якую мне заставалася давышываць. Таму не ведаю, чи трэба засяроджваць на гэтым увагу, бо просто сшила до конца, вышыла до конца рукав. Планую сесці, калі атрымаецца сёння, калі будуць сілы натхнення, сесці павышываць, дакладней сшыць рукав, пашыць да вось этого вышытого каўнерак і палек. І потым уже сідаць, вышываць. Хутчэй усяго буду вышываць другі рукав, бо па гарачых слядах, так, пакуль моя рука памятаеце, як гэта рабіць, сяду выше, бо узор атрымаўся нашмат прасцей, чым я думала, вышываецца. У мяне пайшло ўсяго 12 вышывальных дзён, што мне падаецца даволі мала, бо мне падавала, што калі рука там самая вялікая вышывка, то она будет займаць мне шмат часу, а апынулася зусім наадварот. Таму лепей сесть, вышыць рукав, бо
На палік у мяне няма натхнення такого чытаць, вышываць. Хаця он малей. І памятаю, калі сядала вышываць палік, я вышла 1/4 в узор за 1 дзень. І таму вырашыла, што калі 1/4 за 1 дзень, то весь узор у меня будет за 4 дня вышыты, але калі гладзь ещё за 1 дзень, то агулам за 5 дзён я вышу палік. А апынулася зусім не так, таму лепей рукав. Плюс ён вышываецца у мяне ў 3 ніці, што зноў-такі лягчэй, бо калі ніць заблытваецца, разблытаць её лягчэй, хутчэй. А на паліку у мяне ёсць па 4 ніці, што прыносіць пэўныя праблемы мне, складанасці. Так, это что хотела сказать по рукаву. И теперь то, что я вышивала заместо рукава и думала, что не покажу его сегодня вам. Маю на увазі рукав не покажу, бо села довышивала его литерально учора. Учора просто села и довышивала 9 радков, что мне застались. Так, и я отвлеклась на... прокрастинировала докладнее. Вось на гэтую цудоўную рэч, від мастацтва. Он настільки цудовний, що я все, не буду вам зблизу показувати і хопить вам їх этого. Бо просто там є шмат дірок, особливо на великом пальці, коли там недостатково затягиваешь діркой, і бачиш на місце, де переходили у мене спицы менялись. То есть такие паміж вышитыми частками такі ніці бачна основа. Так, і гэтая рукавіца, нават соромно сказаць, вязалася 5 дзён, і столькі часу это пайшло, бо пэўныя праблемкі у мяне былі. Бо я вязала рукавіцу 1 раз толькі, это было ў школе ещё, это вельмі давно, я не памятаю, і вязала тогда просто звычайную рукавичку без всяких узорчиков. А тут на тыльном боку маются такие рослинные, может, галинки, такие узоры. И, відповідно, я вязала по мастер-классу з Ютуба, и это не является некой дискриминацией все ж таки, бо все видео, что я нахожу по вязанию, яны на правую руку, то бок литерально. Все правой рукой показывают, как писать. На левую я знайшла тільки, як набирати ніці, пеці. Але мені це не треба, бо я ведаю, як це набирати. Мені треба показати іменно, як в'язати узор, де переходить з пальця на долоні, де на тильний бок. Google мені підказав, що глядіть про люстерку. Але про люстерку, така собі порада. Тому мені вельми шмат часу займало в'язання, бо по факту я більше витягувала ніці тою, що зв'язала, чым само вязанием займалася. Гэта одна проблема с этой рукавицей, и другая тая, что она все ж таки завеликая. Магчыма, мне трэба было ўзяць на некалькі петель менш, и она тогда не так спадала у меня с пальца моей руки. Тому я думаю, не знаю, калі возьмуся знову, куплю себе якого-нибудь іншого кольору ніці, бо гэтыя такие желтоватые, мне не вельмі падабаецца. Возьму что-нибудь шарового больше колером и свяжу новые. Тем больше я уже разумею, как это сделать. И, отповедно, когда я вязала, я уж подумала, господи, я так покутывала, чему б мне не допомогти іншим людям, які вяжуть левой рукой, чему б им не показать, як правильно вязать варежку левой рукой. Тому, я думаю, может мне сесть отвязать еще одну варежку, бо я уже зразумела, як це робити. Просто сесть отвязать пригожую, як там, амаль ідеальную, и на другую варежку уже списать какое-нибудь видео навчальное, каб людям было все ж таки прости, бо серьезно, я была вельми не то каб злая, раз'юшаная нават была я там просто. Добре, що нікого у гэты момент не было, бо інакше моя злоба ўсё накинулась на іншого чоловіка, бо я уже не вытрымлівала, серьезно. І агулам гэта ўсё, што я хацела вам расказаць, бо, бачыце, не асабліва шмат чаго мне ёсць паказаць. Наступным тыдні буду сшываць рукав і вышываць новы другі рукав. Хацела вас яшчэ спытаць, ці падабаецца вам відэа, чи вам всього дастаткова, бо
Мне падаецца, на такіх вышывальных відэо больш чакаеш вышыўкай крыжыкаў, вышыўкай з наборы собранага, дзе там ўжо ёсць і канва, і ніць, і схему. А я, бачыце, адышла, да, падаецца, нават трошачкі далёка гэтага. І зусім, амаль не вышываю па схемам, па нейкім наборам, бо мне падаецца трошачкі нудна, мне заўсёды такі палёт фантазіі, цені мае. І калі вышываеш па наборах, это, вядома, так добра проста адпачыць, ні аб чым не думаць, але мне ўсё ж такі нуднавата, бо нават калі вышываю вышыўкай крыжыкай з наборам, мне ўжо думаецца, куды б я гэтую вышыўку магла прымасціць, щоб не зрабіць. Таму хацела спытаць, можа быць, вы хацеце бачыць больше набораў з вышыўкамі, каб я вышывала штось такого больш звычайнага, чым не працягваць рабіць нейкія рандомныя рэчы і вам паказваць, бо ўсё ж такі мой канал пра вышыўку, а я ўжо паказваю вам вязанне. І ў думках маю паказваць яшчэ сваё шыццё, бо сакрэты, па сакрэту вам скажу, как ніхто не чуў зверху, што я думаю, может быть, назбіраць ўсё ж такі грошай, купіць швачную машынку сабе, бо я уже сиджу, купляю себе часопісы розныя з выкройкамі. І ў інтэрнэце шмат чаго познаходзіла і думаю, хочу пашыць. А гэта, ну, ўсё ж такі не зусім па тэмату каналу, на маю думку. Таму напішыце, чи вам хацелось бы бачыць надалей то, што я паказваю, чи мне ўсё ж такі больш простыя рэчы паказваць. Таксама хацела спытаць, чи вы хацелі бачыць ад мяне нейкія майстар-класы. Вядома, я не экспертка, тым больш, напрыклад, па вязанню, думаю, зрабіць відэо па вязанню рукавіц, але чым вы хацелі бачыць проста як аматарская работа, как это выконваецца. Чи може бути щось, що я более умею робити. Які-небудь навчальні уроки, як я роблю ніяку вишивку, овчики, як це зшивається у всьому. І, може бути, вас би зацікавило відео по підрихтовці до ніяких процесів, як я збираю матеріал, як я розкраюю це, як це скраюю, потім зафастриговую, чи ще нечто. У любым выпадку дякую и переходим до наступной части. Ну что, у меня амаль уже конец месяца, докладнее пятница, бо в выходные я не буду иметь магчимости записать видео, бо разумеете, чему что будет отбываться у субботу, тому записываю сёння. Вы б ведали, яка на дворі за окном, бо раніцы был дождь, у обед снег, а теперь снова просто лье. А падаецца уже амаль красавік. Але нічога, это нам не перашкодзіць записать відео. Але спачатку я покажу хіба што свае, што купила, карацей. Так, і першы будет гэта вось гэтая бота. Яна за 1960 год. І цалкам його гортаць я не буду, бо робила асобна відео у рілсы, таму, калі хочаце паглядзець, як гортаю, можете заглянуць туды. Так я показываю его, как просто вы разумели розницу, бо в параўнанні з бордой за 80-й год ён все ж таки болей по мерам, из-за чаго у меня вокладка не цалкам улезла так. Ну і плюс у гэтым журнале больш чорна-белых здымкаў. Ну і, адпаведна, так, амаль што дыхае наладана, што я вымушана была яго падклеіць. Выцягнула его, бо хочу показать вам тое, что мне больше всего зацікавіла, что бы я хотела зрабіць у будучыні. Так? Першае, это было мне вось эта сукенка цікавая, такая, что на холодную осень, чи на початок весны. Вот, калі б имела такую сукенку теперь, то было б, наверное, цудоўна. Парасон і больше нічога не трэба і не холодна. Такая з ваўнянай тканінкай зроблена. Мне только не асабліва зразумела, чи вось этот шалік, якім ён абгортваецца, ён прышыт ззаду, чи все ж таки это просто асобны элемент, і она его просто так накидывает. Бо вельмі не хапает мне здымка со спины. Было б мне благо еще поглядеть. И плюс, я так разумею, гузики это просто декоративные, а утягиваешь, апранаешь этой сукенкой просто праз голову.
Так, і тут дальше такі сукенки ось кшталту 60-х, як ви розумієте, будуть всі, бо і вельми подобається такий от стиль сукенок 60-х годов не з советских регіонів. Так, перший вот снова таки будет такая подобная сукенка теплая на декоративных гузиков, и тут далее то же самое ось. Это уже будет особенно спадничка и майки, а майки не текают, мне текает больше сам крой спадницы. Он докладно не особливо складаний, просто кавалок тканины, які в певних місцях треба шити, щоб такі драпіровки пригожі отрималися, да? Але викрики нікому не перешкодять. Так, і... Що я тут позначила? Я вже сама забула. Ну, ось знову таки подобна сукенка. Так, вам пригоже показати. Не покажеш пригоже, бо він так на розвороті. Але, розумієте, то же саме. Широка спадничка, гузики великі, декоративні і така короткі рукави. Так, це перше, що я хотіла вам показати. І ще я купила ось таку схему. Саму купила. Схему без набора, бо просто раньше продавала, что не было Gold Collection Dimensions, птушечки, просто весновые птушки, не видно, что за птушки, але работка такая маленькая, 13 на 18 сантиметров, мне кажется, она будет добре выглядать у пару, да, такой есть у Мирейки, весна, подается, называется, так само маленькая работа, але она уже квадратная. Ось такий мех з нитями я купила. Так, обучаюсь. Пошушу, так, это моё же. Ось такі нити, это Dimensions, не Dimensions, обучаюсь, DMC, старого года выпуску. Просто женщинка подавала, что у нее оставались остатки. На вот не видно якого года, зараз пошукаем. Короче, не знаю, якого года, але написано, що зроблено у Франції і 25 год DMC. Коли, знаєте, коли фабрика була заснована, то можна підлічити, за який год ті ниті. Бачите, тут колір зовсім рандомний, але я їм потребиться. Ну і нарешті, як вас більше не докучать этой нудотой, да, я покажу основное. Так, это рукав. Сама забыла, что это рукав. И это уже новый рукав. Это не то, что я показывала в минулый раз, а это новый рукав. Я майже что уже доробила. Бачите? Ну, так, я записывала минулую частку 2 тижні тому, але для меня прошел один день. Щирості, бо той день один я не вишивала зовсім, бо работала і якби часу і сил не було вже на це. А села нормально повишивати на вихідних. Амаль что прошила, наверное, 10 полову с этого. Ну и просто на этом тыдні потрошечки, там по 3 радки у день робила. Ну, на самом тыдні амаль что я нічого не повишивала. Але, бачите, я прям в шоці, що стільки зробила. Бо амаль что тут до конца засталося 18 радков, і коли брати цілий день, то это можна на 2 дні розтягнути, за 2 дні закончити, бо у день я роблю максимум 9 радков, але знову таки гэта цілий день повинен бути. Так. Але хіба що по свіжій пам'яті рука вже вивчила і більш-менш пам'ятати, як робити гэта, тому так хутка трималася. Здається, гэта ўсё. Будем з вами развітвацца. Заставьте, калі ласка, каментар, адказ на мои пытанні, чи вы хочаце штосьці асаблівае побачыць в моем канале, чи вам усё роўна, чи штосьці вам не хочется бачыць. Бо на моем канале заставляйте комментары бяспечна. Это я вам по секрету скажу. Ну, до побачення у наступным месяце. И наприкінці гэтага відео, пакуль за окном такое доброе сонечко, я хочу показать вам сконченую свою працу. Менавіта вось эту спадарню, якую я оформила у дэкаратыўную подушку. Але пакуль што агульная інфармацыя. Я вышивала такой фінскі набор на 14-м карунце з памерам ён 30 на 30 вышивка, але на самой справе подушка атрымалась 10-25 сантиметров у даўжыню да і шырыню.
Таму тут 30 это хутчэй сама канва, якая мела ў запасе 5 сантиметров. Пачала я данную працу 4 верасня 25-го, а скончила 9 сакавіка 26-го. Агулам у меня вышло 61 вышивальный день. По самим нитям у меня никаких проблем не возникло, потому что в наборе шло по 2-4 мотка некоторых колеров. Сконченных у меня только номер 930, это такие темно-фиолетовые, використовувався ось тут у сукні, і сині, які використовувалися у небі. І на конт їх я зовсім не хвилювалася, тому що були ще додаткові мотки тих кольорів, тому засталося вельми шмат ніці, я навіть використовувала їх, каб шити саму подушку, і все равно просто невероятная кількість ніці у мене засталася. Так само хочу звернути вашу увагу на сам малюнок, бо це просто чекання реальність, але я не особливо здивлена, бо зробити таку деталізацію на таким маленьким кавалочку тканіні канви було складно, тому не хвалюся за гэтага. Але хочу звернути вашу увагу вось на гэтыя кветкі, бо я бачыце гэта кветкі, але калі я вышывала, мне увесь час здавалася, і да, гэта здаецца, што гэта не кветкі, а зорны шлях. І таксама тут ёсць галінкі дрэваў, якія на канве не пазначаны, хіба што можна было зверху дадаткова вышыць бэкстычам, але мне падалося, што гэта будзе зашмат. І таксама тут ёсць вось такі паясок, які заканчваецца такой ось кістачкай, якая на канве не зусім зразумела была, таму я вымушана была ее трошки выдзеліць, але вы побачыце трошки пазней, як я его выдзеліла. І таксама тут ёсць справа ў ніжніх вуглах это ось такі камень, але на самой работе выглядае зноў-такі як просто чорны кавалачак, як неба, да і ўсё. Ну добра, хоць на агульнай інфармацыі, давайте покажу вам саму подушечку. На саму подушку я додала декоративные элементы, які не были предугледжені самим розпасовщиком гэтай схемы, але які вельмі патрабавались, бо інакш кажучы, я не бачила зусім ее твара і рук, складней далоні. Таму у першую чаргу я выдзеліла ей брыво і вока. Як бачыце, она больш мілай выглядае, па-перше, а па-другое, бачу ее твар. Так само я додала вушка, бо без вуха уже голова не дивно выглядает. И когда я уже пошла по таким дробным элементам, то вырашила, ну, чого б не додать и сам профиль. Але я б хотела его зробити больше округлым, але по выніку больше такие резкие линии, особливо на подбородке бачыць, бо калі б я робила округлый, то я захоплювала б небо само, и тому, ну что мне чорний твар робити, ці що. Так само я выделила ее руку. Ось тут 4-5 пальчиков. Вельми долго вышивала, некий раз распорила, бо не зрозуміло было, что это пальцы, что они были некие кривые, страшные, тлустые, что не подоходят этой спадарани нашей пригороні. І так само тут виділила 3 пальчики, які, ну, здається, додатково, бо останні, якби, у тлішині не бачно. Ну, і коли вже додала руки, то чого не додавати струни. Я їх тут зробила 3, але в оригіналі подається 6 чи 7, але я вже не знаю, якби 7 струн тут пихнуло б. І тут я вже зафіксувала їх ніттю, а тут не зафіксувала, тому можна так грати, так сказати. Так само я додала ось такі більш гульневі елементи, так. Вони є в оригіналі, але ось позначені ось такими от фіолетовими, шерими некими полосами. Тому я забила такі червоненькі прикожі, і ось цю полукруглу я вже від себе додала, бо в оригіналі її нема. Додала маленечку завушницю, бо на самім прев'ю там була така ось довга завушниця, але у крижиках вона не позначена. Ну нічого страшного. Так само у неї тут на голові є шпильки, вони є і на малюнку, але не вельми зрозуміло, що це шпильки, коли вишиваєш крижиком, тому я виділила їх стічем і трошечки бісла додала. І унізе я казала, ось у нього є пояс, але коли ось так глядеть, ось так сидеть, глядеть, думать, що нам хотів сказати автор, так, то можна повний мозг зрозуміти, що ось це рукав, а ось коли ще так глядиш, то, ну, що це, ніяка метелка там шера не зрозуміла, тому я вирішила тут додати ось таку кісточку, чи як це називається, кап, ну, мені подається, все ж таки цікавіше вона виглядає так.
І на самі ліхтарики я вже вирішила не пришивати ось такі горизонтальні лінії, то бок не позначати, що це паперові ліхтарики, да? Бо це не головний елемент, і да, от без каких-то приукрас, то вельми файно виглядає, бо вони сапраўды світяться. Месяц мне вельмі падабаецца, але шкадую, што не дадала адразу ніці такія, што свецяцца ў цемры. Ну, як аказала, вось гэта, гэта нават не падобна ні на якія кветкі, ні сахары чи слівы, просто нейкія крышачкі, якія, можна прыдумаць, што це сапраўды зорачкі. Так. Таксама я дадала ад сябе тут бісер, рамку такую. Бісер у мяне вось гэты фінскі, танны, і таму тут вельмі шмат розного памера бісера, здесь есть круглый, здесь такі больш просто вугольны, здесь там зусім вузенькія, самые псаваныя, зліпшыся па 2 штукі я уже не брала, выкідала его. Даволі шмат было ў тым наборы, але танны бісер, што я яго чакала. Так. Абшыла, бачылася па краю. І вось как обшить вось этот край, усе 4 декоратні, то мне пайшоў дзень. А как зрабіць вось этот тварик, весь бікстыч і все, што тут напрашываў, то гэта яшчэ 1 дзень, і мне падаецца, непараўнальны аб'ём працы ўсё ж таки. Не знаю, чи я павольная, ці з чым. Гэта яшчэ можна звязаць, хоць я павольная, так. І плюс мне шмат часу пайшло вось на гэту рамку. Калі больш бліжэй паказаць. Рамка, вядома, не бачна, бо яна абшыта ўжо бісерам і не бачна. Тут выкарыстоўваўся балгарскі крыжык, да, тут чырвоны і цёмны такі фіолетавы, але нешта на сонцы не бачна. Розніца. Яна тут у мяне ідзе па ўсім уходам. Але сэнса асабліва да яго няма, бо бісер такі 3D, бо бісер аб'ёмны, і сэнса яго няма. Затым сшывалася мне вся падушечка ўручную, бо ніякай швачнай машынкі я не маю. Там, як бачыце, ззаду я выкарыстала лён. Сшыла тут маланку патайную. Унутры там у мяне ляжыць падушечка вось такая. Тут 33 шлях нейкі. Карацей, это у мяне был раней стары накоўдаранік, якую уже пачал царывацца, там з'явіліся сцежкі, але я не выкідаць жа яго, можна щось з яго зрабіць. Таму падушечка ўнутр самае то. І я трошечки себе облегчила працу, так, і замест того, каб шиваць усе 4 вуглы, я вырасла таким чынам, што 2 былі ўжо шыты, і мне засталося толькі 2 дашыць, бо ўручную я, господи, весь дзень, шчыра кажучы, мне пайшоў, каб шыць вось эту подушку, вот літаральна, з 11 раніцы до 10 вечара, просто сидела і шила без конца. Наполнюючи у меня у подушку хлоробастер, чи хлорфастер, не пам'ятаю, я напишу, як правильно называется, то, что я впихнула туда уже. И, бачите, я тут еще додала такие крученую нить, вось это, ружово-фиолетовая. Это я взяла 2 нити, які я спочатку скрутила по часовой стрелке, потом склала на полову и скрутила суперчасовой стрелки. Звичайно, это яно дається, как додать объему, как не была такая плюснутая она. Але па выніку сэнса для ніякай, як бачыце, бо она не бачна нават. Бо тут бісер, як я ўжо сказала, больш аб'ёмны, тусты. І альбо гэтую тасінку трэба было рабіць больш, альбо ўвогуле не выкарыстоўваць яе. Але я ўжо зрабіла, ясна я змарнавала, навогуле не бачна. Нічога страшного, хай будзе, не распарваць жа ўжо, да. Па выніку, што я магу сказаць? Вельмі задаволеная. Як можна быць незадаволенай сваёй работы, да, калі столькі часу змарнавала, да? Я зараз паспрабую зрабіць трошки цемней у себе ў пакоі, каб можна было пабачыць розніцу ўсё ж таки. Мне падаецца, ўсё ж таки так бачна. Адразу неяк кадр якасць згоршылася, але, бачыце, не так бачна ўсё ж таки прасветлае на камеры. На камеры дзірачкі, але калі ўключыць фантазію, то можна уявіць, што здесь дробныя дзірачкі, то яшчэ больш дробныя зорачкі. У жыванні таксама бачна ось эти прасветы, але не так яўна, таму можна не хвалявацца. Вялікі вам дзякуй за ўвагу. Не забудзьце паставіць падабайку, напісаць каментар. Пабачымся ў наступным відэа.